Прагні прыгодаў. Еўрарадыё. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, госць нашай студыі, стваральнік платформы Талака, ці, можа, больш карэктна сказаць, адзін са стваральнікаў Яўген Клішевіч. Прывітанне, Яўген. Прывітанне ўсім. Нагадваю, што слухаць нас можна зараз у жывым эфіры праз наш сайт, а таксама можна глядзець стрымы з нашай студыі ў Фейсбуку, ВКонтакце, у Аднакласніках, праз наш канал на YouTube. Там паўсюль можна задаваць пытанні да мяне, да Яўгена, да Еўрарады, ды ўвогуле любыя пытанні, а мы з Яўгенам паспрабуем на іх адказаць. 4 з 5 беларускіх краўдфандынговых кампаній правальваюцца. Прачыталі мы не так даўно у паведамленні, якое атрымалі ад Талакі. Яўген, як так? Чаму такі вялікі адсотак, не ведаю, брака, да? І чаму всяго 20% кампаній, атрымліваецца, сканчаюцца поспехам? Адказ насамрэч просты. Все таму, што, в прынцыпе, рабіць краўдфанд-кампаніі гэта непроста. Ага, то бок мы там все думаем, пайшоў на Талаку, стварыў старонку, да, сказаў, несіце мне грошы, у мяне такі добры праект, класна, і все панеслі, а ніхто не панес, да? Да. Так а што рабіць? Увогуле, па сутнасці, паспяховы краўдфанд-кампаніі гэта вынік папярэдняй працы. То бок, па сутнасці, наколькі там прадуманая ідэя, наколькі там гэты канцэпт выпрацаны, наколькі ёсць людзі, якія гэтым займаюцца, то бок, наколькі гэта каманда, наколькі яны гэта все абкаталі, ёсць там прататып, наколькі іх ёсць там, так сказаць, крэдытная гісторыя, папярэдні вопыт, каб людзі паверылі, што гэта, яны сапраўды гэта могуць зрабіць. То бок, там зорку смерці студэнты хочуць прапанаваць зрабіць, наўрад ці, мабыць, яны нешта такое могуць зрабіць, таму вось все гэта ўплывае на тое, наколькі, в прынцыпе, трывалым будзе праект і наколькі людзі паверыць у гэты праект і прафінансуюць іх. То бок, абы хто не можа прыйсці і адразу разлічваць на тут не пытанне того, што абы хто, а пытанне того, што проста к снахрапу прыйшоў, все, апублікаваў сапраўды старонку і чакаеш, што грошыкі пацікуюць, то гэта не. Па сутнасці, гэта павінна быць падрыхтуючая праца, якая па сутнасці і робіць гэтую паспяхову. Больш таго, нават калі потым кампанія публікуецца, таксама шмат трэба намаганняў для того, каб гэта рэалізаваць. То павінна быць прадумана там промо-кампанія, павінны быць людзі, якія ўмеюць, ведаюць, як гэта рабіць. І так далей. А хто можа, у прынцыпе, взяць і, не ведаю, апублікаваць і каму пальюцца грошы? Вось, напрыклад, Лявон Вольскі, калі прыйшоў на Талаку, як ты думаеш, ён мог бы проста на тым, што ён Лявон Вольскі, сабраць грошы на наступны свой альбом? Я думаю, ён бы сабраў, але все менавіта таму, што, в прынцыпе, яго ёсць ужо кам'юніці, то бок супольнасць людзей, якія яму давяряюць, якія яго любяць, і больш таго, не проста ёсць, але ён з імі падтрымлівае сумесь. І, в прынцыпе, я думаю, нават у яго ёсць такой канал сувязі з імі. То бок ёсць там Facebook, ёсць нейкія там яго там пляцоўкі, там дзе чытаюць. Магчымасць дагрукацца да іх, дагрукацца, да. Таму што зараз жа, па сутнасці, такое інфармацыйнае забруджванне нашых там розумаў, вушэй і так далей, таму нават калі у цябе ёсць там твае падпісчыкі, і не факт, што ты да іх так просто дагрукаешься. То бок, у тебя могуць там десяткі тысяч там падпісантаў, але калі ты звяртаешся да іх, толькі там, не знаю, 20 чалавек убачылі і... Але Facebook, курва, пакажа твой пост толькі тым, хто жыве ў Новай Зеландыі і не думае пра краўдфандынг абсалютна. З Фейсбукам все непросто. Ладно, але ў большасці людзей, я так думаю, такога кам'юніці, як вакол Лявона Вольскага, няма. По-рознаму бывае, да, скажем так. І гэта значыць, што ім трэба гэта кам'юніці вакол свайго праекту ствараць. Безумоўна. Іначай краўдфандынг не атрымаецца. Так, і, в прынцыпе, было там немало кейсаў у нас, калі, в прынцыпе, там аўтары праекту, у кого гэта кам'юніці адразу не было, але пэўным такой настырнасцю, там планамернай працы яны білі вось в одну кропку і пакрыху збіралі там людзей. Можа, іх стала не вельмі там прям шмат, там тысячі не сотні, але вось той невялічкі кам'юніці, які яны сабралі, в прынцыпе, было дастаткова для того, каб прафінансаваць там значную частку праекта. Гэта тыя самыя 1 з 5, якія дасягаюць поспеху. А давай зойдзем з іншага боку. Мы з Яўгенам уже даўным-даўно ведаем аднаго, таму будзем на ты, я думаю. Безумоўна. Добра, да? Якія праекты маюць патэнцыю да таго, каб вось сваёй ідэяй сабраць грошы? Што вось можа заклікаць, падштурхнуць беларуса, каб ахвяраваць? Можа, з досведу паспяховых кампаній, да? То бок, калі няма кам'юніці, няма вось гэта вядомасці, да? Які праект трэба запачаткаваць, каб все ж таки дасягнуць на краўдфандынгу поспеху?
Зноў-такі, як мы ўжо казалі, што, в прынцыпе, да любой вартай ідэі, калі там все правильно рабіць, то можна стварыць это камьюніці, гэтую супольнасць. А з іншага боку, трэба адзначыць тое, што, в прынцыпе, не варта там рабіць просто праект для там, ну, нейкіх там іншых чувакоў, то бок трэба рабіць тое, што там ты хочаш, тое, што ты лічыш вартым, а не тое, што вот там, типа, зараз трендавая гэта тэма, таму я буду рабіць у гэтай тэме. То бок гэта, ну, не зусім клёва, хаця таксама там мае права там на існаванне такая логіка. Таму, калі адказаць на твоё пытанне, то я могу сказаць проста, якія там больш такія тэмы, ну, сказать, попсовые, такие трендовые, где больше всего проектов апошні час узнікае. Ну, такі не тому, што яны трендовые, тому што, мабыць, там людзі адчуваюць важнасць у гэтым, таму туды, ну, укладваюцца. В принципе, ну, традыцыйна, як бы, як і раней была беларуска арыентаваная тэма, то бок все, што звязана, як бы, там, з культурай, мовай, ну, такі не толькі мовай, але от такой нацыянальнай там ідэі, шырокага плана, пачынаючы ад кніжак і заканчваючы там курапатамі і рознымі іншымі такімі маштабнымі і важнымі тэмамі. В принципе, яшчэ адна з тэмаў гэта, в прынцыпе, такія экалагічныя штукі, таксама даволі такія, ну, зараз трендавыя в прынцыпе, і таму людзі больш усё ўвагі ўдзяляюць гэтым рэчам. А экалагічныя якога кшталту? Што-небудзь глобальнае, звязанае з пацяпленнем, з атамнай станцыі, не ведаю, да? Ці што-небудзь лакальнае, накшталт паставім там сметніцы для сабачнікаў, каб яны выкідалі, ці там эти стойкі з пластыковымі пакетамі, да, каб было... Ну, кшталту того, па сутнасці такой, як бы, пасыл, што там Syn Global, але там дзейнічае лакальна, і, в прынцыпе, ну, все адно, як бы, там, мабыць, у беларусаў пакуль не так шмат рэсурсаў, каб уплываць там глобальна, але от, там, ну, праекты, напрыклад, все тое, што пра збор там смецця, але ўжо больш такіх крэатыўных формах, там, напрыклад, там, збор крышачак ад вось гэтых бутэлек пластыкавых, якіх, в прынцыпе, выкідваюцца там на сотні тысяч даляраў, калі іх, як бы, збіраюць, перапрацоўваюць, то вось можна... Пра збор крышачак была кампанія на ТЛЦ, краудфандинговая? Праект, так. Ведаеце, чаму я перапытаў, таму што я бачыў вынікі гэтай кампаніі. У адным з пад'ездаў я зашоў, там сапраўды бачыў вось такую вялікую бутэльку з крышачкамі. Да? Это, відаць, рэальна вынік. Ну, вось, больш таго, вельмі важна тое, што вось гэтыя ўсе крауд-кампаніі, я не ведаю, ці паставілі гэту менавіта скрынку вось гэтыя аўтары, але, па сутнасці, кожная кампанія, яна як такая, ну, прамоўца вось самой ідэі. Нават, в прынцыпе, нехта з твайго пад'езда мог пачытаць пра гэты праект, разумець, о, клёва, так а чё мне, як бы, чакаць, пакуль гэтыя чувакі збяруць, прыйдуць і павесці, я сам вазьму, як бы, і павешу. Ну, на жаль, гэта быў не мой пад'езд. Я жыву у Малінаўцы, мы яшчэ далёкія ад таго, каб пачаць збіраць крышачкі. Ты можаш сам взяць, як бы, і павесіць. Да, цікава. Слухай, цікава, дарэчы, што будзе з гэтага. Паглядзім. Добра. Ты згадаў, што ёсць нейкія правілы. Вось праект, любы праект, зроблены па нейкіх правілах, да, мае, ну ладно, больш шансаў на поспех, чым праект зроблены без правілаў, напісаны там левай ногой. Ці можна сфармуляваць якія-небудзь правілы паспяховага краудфандынгу? Ну, гэта не тое, каб там правілы, а это хутчэй тое, што, в прынцыпе, у праекта павінна быць, каб, ну, быць паспяховым. І, в прынцыпе, ну, можна так некалькі асноўных, можна потым это дэталізоўваць, але калі браць там самае асноўнае, то, па сутнасці, гэта першая, гэта каманда. То бок, в прынцыпе, ну, каб рэалізаваць праект, нават каб яго там прыдумаць, дадумаць, як бы падаць, это, в прынцыпе, ну, павінны быць там людзі, якія гатовы гэта все развіваць. Другое, гэта тая ж самая там супольнасць, пра якую мы ўжо там размаўлялі. Ну і трэцяе, назовем так шырокім сэнсе, прадукт павінен быць. То бок, па сутнасці, вось гэтая там ідэя, яна павінна не проста там ідэя, што от хочу нешта зрабіць, а павінна быць разуменне, для каго гэта робіцца, там, якім выглядзе гэта будзе пададзена, як яно будзе завёрнута, як яно будзе умоўна там прадавацца вось гэтым патэнцыяльным падавацца. То бок, это все, ну, такая прадуктовая логіка, каб гэта была не проста там голая ідэя, а каб нешта такое, ну, цэласнае, тое, што, ну, патрэбна вось гэтым атрымальнікам гэтага прадукта. А можа, ўсё ж такі справа ў тым, што беларусы гэта не тыя людзі, якія здольныя ахвяраваць грошы, нават калі праект ім падасца вартым? Ну, разумееш, в прынцыпе, адкуль узнікла вось ідэя вось гэтай Талака 2.0, да якой мы так пакрыху падбіраемся, па сутнасці, вот мы ўжо больш за 2 гады працуем у тэме краудфандинга і прыходзім да такой думкі, што, в прынцыпе, грошаў для фінансавання праектаў больш, чым вось гэтых трывалых, вартых, дастойных падтрымкі ідэй.
Бок от, ну, до нас самі прыходзяць праекты, мы іх самі шукаем, мы адсочваем, як яны ўзнікаюць там на іншых платформах і так далей, і разумеем то, што вот эта колькасць праектаў, яна, в прынцыпе, такая, ну, не безмерная. То бок няма куды каваць, і мы, ну, яшчэ мы вось не падышлі да такой дастолі, вось гэтай, калі ўжо там максімум, але мы пакрыху так адчуваем, што іх уже не той, каб можна было там прямо лапатай грыбсці. Вось, і таму, па сутнасці, зараз пытанне тым, што як дапамагаць людзям нараджаць гэтыя праекты. Таму як бы пытанне, будуць клёвыя праекты, будуць як бы і грошы. Вось такая логіка. Няма такое, што ёсць клёвы праект і грошай пад яго нават патэнцыйна знайсці не атрымаецца. Таму што, напрыклад, не ведаю, крызіс. О, дарэчы, а колькі гадоў ТЛЦ вы заспелі крызіс 10-11 гадоў? Ці 14-го, напрыклад, 15-го, калі была трохступенчатая, да, дэвальвацыя там пад Новы год? Ці можна сказаць, што вось у крызіс некая дынаміка адмоўная, да? Калі ўсё добра ў беларусаў з прыбыткамі, да, то, в прынцыпе, і стабільна ахвяруюць. Ну, мы, мабыць, як бы прямо в такія вельмі крызісныя моманты тады яшчэ не працавалі, як там з краудфандингом, хаця сама ТЛК ўжо існавала. Але в целом, як бы, ну, гэта посткризисная ситуация, она, понятно, так вельмі павольна вырулілася. Ну и в целом не только прямо она так моцна там сказывалася. Все-таки это там не тыя рэчы, ну, на якія, мабыць, там людзі, в принципе, шмат там, як бы, заўсёды вкладывали. В принципе, ну, калі б яны там раней вкладывали, не знаю, там 20 рублёў, а зараз там яны патрымалі уже на 3 рубля. То ўсё адно для іх, ну, для шмат людзей это важно, як бы, сам факт унёску. Так што, вот, сёння у мяне больш грошаў, я могу патрымаць там на 50 рублёў. Там заўтра у мяне менш, як бы, я патрымаю на 5, але зноў-такі я спрычыніўся, як бы, і вот нейкую сваю там лепту там нёс. То бок не сума, а сам факт унёску. А што-небудзь атрымаць ад свайго ўнёску для людзей важна? Ну, я ведаю, што калі робіць краудфандынгавую кампанію, там абяцаюць. Калі ахвяруеш столькі, атрымаеш гэта. Калі ахвяруеш столькі, атрымаеш то. Вось гэта прыз. Ну, у нас, як бы, все, так сказать, спонсоры дзеляцца на две часткі, то бок для некаторых, в прынцыпе, гэта зусім не важна, то бок яны нават, так бы, вот мы па статыстыцы бачым, яны адмаўляюцца ад тых падарункаў, якія там прапаноўваюцца. Але для некаторых, да, это сапраўды там нейкі там фізічны аб'ект, там, ці сам па сабе, ці проста як такой знак там падзякі, нехта іх там калекцыянуе. Таму гэта всё клёва. Сябры, пра Талаку 2.0. Насамрэч, галоўнай тэмай нашай размовы мусіў быць перазапуск Талакі, Талака 2.0. Пра яе мы пагаворым пасля кароткай паўзы. Мы перапыняемся на невялікую музычную паўзу і на выпуск навінаў. Літаральна праз некалькі хвілінаў размова з Яўгенам Клішевічам, адным з заснавальнікаў платформы Талака Бай працягнецца. Заставайцеся на Еўрарадыё. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Адмовіўся верыць у зорку Венеру, адмовіўся ў думках імкнуцца за ёй. Холодныя вочы, чужыя манеры, але ўсё, што тваё, назаўсёды з табой. Хто яны, твае дэманы? Им с тобою не справиться. Где яны, твои демоны? Наближается раница. Зачинены двери, и зорка Венера тебе посылает скупое святло. Адмовіўся бачыць, адмовіўся верыць, губляеш надзею,
кладзешся на дно. Хто яны? Твае дэманы. Еўрарадыё. Навіны наша справа. 16:20. Вітаю пры мікрафоне Ліза Кучаравая. Запрашаю на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. Сёння на 89-м годзе жыцця памёр былы кіраўнік Беларусі Мікалай Дзяменцій. У 90-91 годах ён быў старшынёй Вярхоўнага Савета БССР. У той час была прынятая дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце Беларусі. У жніўні 91-га падчас дзяржаўнага перавароту ў Маскве Дзяменцій падтрымаў путчыстаў. Праз некалькі дзён путч быў падаўлены, а старшыня Вярхоўнага Савета БССР быў вымушаны падаць у адстаўку. У далейшым ён яшчэ 4 гады быў сенатарам па прэзідэнцкай квоце, а пасля выйшаў на пенсію, пісаў мемуары. Архіўнае відэа запрашаю глядзець на еўрарадыё.фм. Прабачце, Дзяменцій, павінна была я сказаць на самым пачатку. Тым часам 6 чалавек атрымалі траўмы у лабавым сутыкненні аўто падчас пад Мінскам. ДТЗ адбылося сёння каля 10:30 паблізу садовага таварыства Западгор'я. Кіроўца за рулём Мазда ехаў па дарозе Крыжоўка-Ратамка і на закругленні налева ва ўмовах абмежаванага агляду заняў крайняе левае становішча на праезнай частцы і не саступіў дарогу Фальксвагену, што рухаўся насустрач, адбылося лабавое сутыкненне. У выніку ДТЗ кіроўца і 4 пасажыры Фальксвагена атрымалі цялесныя пашкоджанні, яны дастаўлены ў медустановы. Сёння стане вядомая першая каманда, якая сыграе ў фінале цяперашняга чэмпіянату свету па футболе. Матч Францыя-Бельгія пройдзе ў Санкт-Петербургу, за ім можна назіраць анлайн на тэлеканале «Беларусь-5», пачатак о 21 гадзіне. Больш інфармацыі чытайце на еўрарадыё.фм. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Мы працягваем размову ў жывым эфіры. Наш госць Яўген Клішевіч, заснавальнік краўдфандынгавай платформы Талака. Прывітанне, Яўген. Прывітанне. Яшчэ раз прывітанне. Нагадаю пра стрымы ў сацыяльных сетках Еўрарадыё. Там вы можете задаваць свае пытанні. Яўген, не адкладаючы ў доўгую скрыню, все ж таки Талака 2.0. Я так разумею, праект, над якім ты працуеш, чакае перазапуск. Што гэта такое? Ну, скажем так, лагічнае там развіццё гэтага. То бок у першай частцы мы размаўлялі пра тое, што вось, ну, тыя прычыны, якія прыводзяць да таго, што шмат краудфандинг, там, а дакладней 4 з 5 там краудфандинг праектаў, яны становяцца не вельмі паспяховымі. І улічыць тое, што колькасць праектаў сапраўды гатовых, там, якія здольныя сабраць вось там гэтыя сродкі, быць паспяховымі, іх не той, каб вельмі шмат, то вось мы задачыліся гэтай ідэі для того, каб, ну, з'яўлялася больш гэтых праектаў. І па сутнасці зараз шмат нашых намаганняў мы будзем укладаць тое, каб дапамагаць гэтым праектам узросчвацца і быць гатовым для таго, каб, в прынцыпе, сабраць і сродкі і рэалізавацца. То бок Талака 2.0 гэта адказ не на пытанне як, гэта адказ на пытанне што. На што мы будзем збіраць сродкі? Не як мы будзем збіраць, не канкрэтны перагляд інструментаў, а гэта пошук ідэяў. Я не ўпэўнены, што я да канца зразумеў твоё пытанне, але па сутнасці... Тады адказвай, як хочаш. Па сутнасці гэта адказ тое, як праектам, што праектам рабіць, каб быць паспяховымі, і, в прынцыпе, там, як яны павінны таксама гэта рабіць, каб быць паспяховымі. Ўсё ж такі як? Ну, просто калі ідзе гаворка... Зноў-такі, мы з аднаго боку падказваем як, але з іншага боку мы ж як платформа інструмент, таму мы і даем магчымасць, што рабіць. Ну, што рабіць, каб зрабіць тое, што трэба. А ці ставіце вы перад сабой якія-небудзь мэты? Ну, вось мы бачым статыстыку, 4 з 5 беларускіх краўдфандынгаў правальваюцца. Колькі іх мусіць стаць паспяховымі, каб вы былі задаволеныя Талакой 2.0? Ну, некай такой абазрымай перспектыве, я думаю, калі там хаця бы 50% будзе такіх ужо, ну, там, трывалых праектаў, мы сапраўды зможам, ну, гэтага дасягнуць, то гэта будзе такой прамежкавы поспех. Ну, вы чакаеце вельмі істотнага росту, я так разумею, на 150%. Вы хочаце павялічыць колькасць паспяховых праектаў.
Да. Это Амбітна. амбітна, да, вельмі, вельмі амбітна. Але я так думаю, што час змяняецца. Ну, ведаеце, шаноўныя слухачы, ведаеш, шаноўны Яўген, у прынцыпе, увесь час узнікаюць нейкія ідэі, увесь час, чытаючы пра паспяховыя праекты краўдфандынгавыя, думаеш, а ці не паспрабаваць мне, да? Я один раз паспрабаваў, гэта была вельмі такая калічная, калі шчыра кампанія, не буду пра яе зараз распавядаць, на яе было ўсяго толькі паўдні, і я сабраў прыкладна чвэрць ад грошай, якія там патрабаваліся, вось, не атрымалася. Маю веру ў краўдфандынг гэта не прыбіла, але вось цікава, як іншыя людзі, якія спрычыньваюцца да больш грунтоўных кампаній, да больш грунтоўнай падрыхтоўкі, рэагуюць на паразы. Яны расчароўваюцца, яны сыходзяць, ці яны карыстаюцца сваім негатыўным досведам на тое, каб запачаткаваць новую кампанію ўжо з улікам памылак. Ну, мы паштурхваем іх все-таки працягваць і больш таго там пераглядаць, вучыцца на сваіх памылках і ісці як бы далей, таму што в прынцыпе нават калі взять там статыстыку стартапаў, ось там, то ёсць такая рэч, што там, не знаю, стартап паспяховы становіцца там на пятую спробу, то бок пяты все адно стартап твой будзе паспяховым, да. калі пашанцуе. Ну, так не пяты, тады там 7, 10, але сутнасць тым, той, што трэба спрабаваць, і гэта нармальна фейліцца, правальваецца. І, в прынцыпе, там вся інфраструктура там у тых же там на захадзе, у тых стартапскіх экасістэмах, яны пабудаваны для того, каб ты там стартаваў хутчэй і там правальваўся хутчэй, каб калі гэта сапраўды правальна, не цянуў гэта далей, а як бы спрабаваў нешта новае. І, в прынцыпе, таксама хацім дапамагаць людзям больш так актыўна спрабаваць розныя рэчы, групавацца з рознымі людзьмі там камандай, спрабаваць тое, што там больш запатрабавана, тое, што больш як бы атрымае водгук і больш будзе само па сабе там эфектыўна вырашаць задачы, якія яны ставяць перад сабой. А тое, што Беларусь, ну, хацеў сказаць, ператвараецца ў IT-краіну, але ўсё ж такі, канешне, не. Тое, што робіцца больш вось айцішнікаў у Беларусі, яно як-небудзь штурхае краўдфандынг наперад. Ну, хаця б банальна тым, што ў гэтых людзей ёсць, ну, не сказаць лішнія грошы зноў жа, да, ну, але проста ёсць хаця б свабодныя грошы, больш-менш добрыя, якія яны маглі б тэарэтычна накіроўваць на тыя праекты, якія ім спадабаюцца, на тыя ідэі. Ну, гэта безумоўна ўплывае, бо, в прынцыпе, там пэўная частка там спонсараў гэта там прадстаўнікі, скажем так, IT-індустрыі. З іншага боку, трэба не забываць тое, што ўсе гэтыя там спецыялісты, яны яшчэ як бы і спецыялісты, то бок яны могуць дапамагаць праектам ручкамі, і менавіта вот у гэтай новай абноўленай ТЛЦ мы хацім вялікі ўпор рабіць на гэта сервіс для збору камандаў, каб сапраўды, калі там вы хацеце нешта там запусціць у праекце і зрабіць яго не проста такім класічным, а нейкім там высокатэхналагічным ці з нейкімі новымі падыходамі, каб вы маглі знаходзіць зацікаўленых людзей, якія включацца ў ваш праект і дапамогуць яму у тым ліку ручкамі. То бок вам не абавязкова збіраць грошы, каб потым заплаціць праграмісту, вы можете яго знайсці. Ну і нават пры такім раскладзе, такі калі чалавек уключаны больш у каманду, ён як бы ўжо больш такі ангажаваны, чым проста нейкі там знешні там чувак, якому вы плаціце грошы, каб ён запіліў вам сайцік. То бок можна дапамагаць не толькі грашыма, але і уласнымі мозговымі ресурсамі. Безумоўна, мы в прынцыпе з гэтага і пачыналі, але апошнія 2 гады, так сказаць, скаціліся ў краўдфандынг і больш яго як бы так развівалі. Але цяпер, так сказаць, вяртаемся да першакрыніцаў і вось гэты упор на тое, каб людзі групаваліся і стваралі новыя праекты ці развівалі існуючыя, як бы больш, так сказаць, акцэнту робім. І гэта, в прынцыпе, і павінна прывесці да таго, што там колькасць праектаў і іх паспяховасць яна будзе павышацца. А як гэта аформлена вось дэ-юрэ? Мне цікава. То бок, калі стартап рэальна стрэльне, ці калі праект збярэ, ці могуць яго ўдзельнікі пасля неяк цывілізавана падзяліць долі прапарцыйна свайму ўнёску у той ці іншы праект? Ці ўсё на тэарэтычных нейкіх вусных дамоўленасцях трымаецца? Ну, гэта можа быць па-рознаму, але мы як пляцоўка, як інструмент, мы не пакрываем гэтыя там выпадкі. То па сутнасці людзі, калі збіраюцца, яны самі пэўным чынам дамаўляюцца і вырашаюць там, што каму прыналежыць, хто якія там правы мае на гэта. Таму гэта, ну, мы можам падказваць толькі, але пакуль што як бы нейкія блокчейны рэчы, якія там змогуць дапамагчы фіксаваць, гэта пакуль што не ў бліжэйшых планах. Не, ну просто вось я ўяўляю простую сітуацыю. Нейкі праграміст зацікавіўся нейкім праектам, да, і ён прапануе свае паслугі нават бясплатна, але ў разліку на тое, што калі праект сапраўды атрымаецца, ён атрымае нейкую аддачу.
і зафіксаваць гэта просто немагчыма. Бок вы не робіце так, каб гэта магчыма было праз талаку зафіксаваць неяк, да? Ну, зноў-такі, яно можа фіксавацца на самой там сторонцы праекта, але ясная справа, што гэта як бы не мае юрыдычнага нейкага такого статусу, але зноў-такі, ну, наша задача все-таки дапамагаць людзям гуртавацца, і каб больш таго мы працуем над тым, каб это было, так сказаць, ну, больш так прадумана, чым проста як бы там рандомныя людзі выпадковыя злучаюцца, таму каб все-таки людзі былі нейкіх там адных там прынцыпаў, нейкіх адных там поглядаў, то каб паміж імі, в принципе, так, ну... Існавала нейкая ментальная сувязь, да? Ну да, некая такая... Понятно, что мы не можем там адразу падабраць там ідэальную там пару тых, хто спрацуецца, але гэта павышае нейкую верагоднасць таго, што людзі спрацуюцца, і ў іх будзе нейкі такой базавы давер, як мінімум, у пачатку іхняга шляху. Я думаю, што ад вас нельга патрабаваць немагчыма, таму што над фарміраваннем ідэальных камандаў працуюць HR-аддзелы ў вялікіх карпарацыях, да? Вось, то бок, ну... Мы, зноў-такі, мы шмат з якімі HR-амі там кансультаваліся і разбіралі, але сутнасць тым, той, што большасць HR-аў, яны такія ремеснікі, па сутнасці. То бок, яны як бы вручную, яны да канца як бы могуць не разумець, як это там адбываецца, але от нейкім чынам у іх это нейкі ёсць вопыт, не заўсёды усведамляемы, і яны вот так збіраюць ты каманды. А у нас такая задача па сутнасці, ну, больш такая челленджавая ў плане таго, што нам трэба ўвесь працэс дэкампазаваць і пэўным чынам алічбаваць, каб все тое, што там робіць HR-ы, там ці нейкія там трэнеры, якія збіраюць там дрім-цімы, это магла рабіць інфармацыйная сістэма і пэўным чынам людзям падказваць тое, што ось там звярні ўвагу на гэтых там 10 праграмістаў з гэтай там сотні тысяч праграмістаў, і вот магчыма з іх 10 ты выбераш там таго, хто ідэальна тебе падыдзе. Ведаеш, вельмі цікава то, што ты гаворыш для мяне, таму што ўсё гэта гучыць так. Все гэта не пра грошы, все гэта пра каманду, пра ўзаемадзеянне, пра ідэю, а грошы быццам бы яны прыйдуць самі сабой. Ну, безумоўна, то бок, і, в прынцыпе, практыка стартаперская, яна пацверджвае гэта. Мне здаецца, што гэта якраз і губіць праекты. Ну, мы вот зробім зараз для вас так, этак, ну, а грошы, типа, прыйдуць самі сабой. А яны бац, і не прыходзяць самі сабой. Ну, зноў-такі, мы не кажам, я не кажу тое, што, разумееш, там, грошы самі там зваляцца, то бок, трэба там сабраць каманду і больш чаго не рабіць. Але вось гэта все-таки, ну, адзін з базавых рэчаў. То бок, калі у цябе ёсць каманда, то разам з ёй вы, в прынцыпе, там, можаце там зразумець, як адкуль гэтыя грошы ўзяць, ці як там працянуць як бы да таго моманту, калі вы грошы знойдзеце, ці што зрабіць, каб нешта паказаць, каб потым прасцей прыцянуць грошы. То понятна, гэта не адмова таго, не трэба ніколі заліпаць ні на пошук грошаў, не толькі на там пошук каманды ці на нешта, але вось такі, калі у цябе ёсць каманда, то гэта ўжо такая баявая адзінка, якая можа вырашаць розныя пытанні, у тым ліку там што рабіць, калі у нас няма грошаў, ці што нам зрабіць, каб у нас грошы з'явіліся. То бок, ну, неяк так. А ці здараліся, не ведаю, скандалы, нейкія расколы? Адна частка каманды хоча працягваць, іншая страчвае веру ў праект, там не бачыць у ім патэнцыяла. Што тады робіцца? Вось вы на якой сітуацыі, на якой стадыі лічыце за неабходнае, напрыклад, вмешацца ў гэтую працу і, не ведаю, дапамагчы прыняць тое ці іншае рашэнне? Памірыць ці, наадварот, ухваліць спыненне? Ці ўсё, што адбываецца ўнутры праекта, гэта не справа тых, хто абслугоўвае талаку, да? Ну, безумоўна, то бок мы не маем як бы там уплыву і маральнага права, в прынцыпе, як бы так туды ўлазіць. Але вы самыя дасведчаныя людзі ў справе краудфандынгу на ТЛЦ. І ў гэтым плане мы можам нешта там раіць, даваць нейкія парады, там рэкамендаваць, там, але мы не можам пэўным чынам уплываць. Таму, в прынцыпе, ну, некаторыя кейсы згадваюцца, калі, в прынцыпе, праектаў, якія там запускаліся, але потым пэўным чынам, як бы, так сказаць, разыходзіліся. І, ну, гэта ў некаторым сэнсе нармальна, то бок, ну, это таксама як такой фейл, то бок, ну, лепей хутчэй зразумець тое, што там заснавальнікі як-то не могуць спрацавацца, чым пазней. Таму, ну, это такой, в прынцыпе, натуральны працэс там пошуку і развіцця ідэяў. Ну, мне гэта нагадвае натуральны адбор, не ведаю, эвалюцыю. Ну, да? это, в прынцыпе, так, як то і працуе. Але гэта даволі жорстка ўсё ж такі рэч. Так вось, і сутнасць тым, зноў-такі, вяртаючы да гэтай усіх экасістэму для праекту, тое, што вось гэта середа, яна павінна быць такой больш добразычлівай для людзей.
каб вось гэта не было настолькі там смярцельна, то бок калі ты адзін раз зафейліў, то ты все як бы ўжо на там абочыне жыцця і так далей. То бок, в прынцыпе, это, ну, раз так все развіваецца і это нармальным натуральным адборам, то ну, трэба ствараць сераду, каб людзі маглі спрабаваць, як бы гэта не было там крытычна, калі яны праваліваюцца. Больш того, каб это не было сорамна. То бок зрабіць праект і праваліцца. Ну, это нормально. Этим повинны, в принципе, люди ганарыцца. То есть, что вот я запустил 5 проектов, все яны праваліліся. Цікава. Мне здаецца, што менавіта ў гэтым я не памятаю, ці ад некага з прадстаўнікоў бізнес-супольнасці, ці ад Сергея Чалага я чуў, што якраз у гэтым розніца паміж заходняй мадэллю бізнеса і беларускай. У беларускай ты мусіш ці дасягнуць поспеху, ці сесці за краты, калі все зафейлил, да, ты застанешься з долгамі, якія ты ўжо ніколі не зможаш аддаць, ну я не ведаю, будзеш просто працаваць там на нейкай абсалютна непрадпрымальніцкай працы, каб аддаць пасля вось гэтай пазыкі пасля фейла. А там на захадзе быццам бы ты сапраўды спрабуеш, няма поспеху, няма, бац, ёсць, все, малайчынка. Ну, і гэта, відаць, памылка такая. У нас же нічого не змянілася з таго часу. То бок, все наше заканадаўства, мне здаецца, супярэчыць таму, што ты зараз кажаш. Увесь бізнес-клімат беларускі. Ну... Таму вы ствараеце свой бізнес-клімат, да? Ну да, можна і так сказаць. Але сутыкненне з рэальнасцю, да? У вас такі інкубатар атрымліваецца, да? Ну, у некаторым сэнсе можна, так сказаць, акселератар віртуальны. Акселератар. Ці можна зараз ацаніць колькасць праектаў, якія збіраюць грошы на талаце? Можна, але дакладнай лічбы прямо так зараз я не згадаю. Колькі? 1000, 500, 100? Ну, прямо зараз некалькі дзесяткаў праектаў. Некалькі дзесяткаў. Колькі было ў піку, не ведаю. Зараз інтарэс да краудфандынга на піку, ці ён падае, ці наадварот? Ну, зноў-такі, глядзячы, як лічыць па якіх параметрах, але калі казаць там пра цэлым сумах збораў, там колькасці плацежоў, колькасці уцягнутых людзей, то яно так пакрышку нарастае. А ці адчуваеце вы канкурэнцыю, тое, што канкурэнцыя расце? Ну, навскідку ёсць улей, да, я ведаю, што не вельмі ты любіш пытанні пра улей, але ну гэта і не пытанне пра улей, да, і ёсць яшчэ праект імёны, да, імена, які паспяхова збірае грошы пад сацыяльныя праекты, да. Я б не сказаў, што адчуваецца нейкая канкурэнцыя, таму што гэта такой, ну, экспансіўны рост, бо па сутнасці, ну, ёсць як бы развярнуцца, да, в прынцыпе. Да, ну і в прынцыпе у нас крыху розныя мадэлі, то бок калі казаць там пра імёны, то яны хутчэй як бы прасоўваюць за гэтых праектаў этой кампаніі. У іх там крыху зусім іншы фокус. Таму в прынцыпе не зайздросціце, дарэчы, вось той самай кампаніі з кнігамі Алексіевіч. У вас, я так разумею, самая паспяховая кампанія апошняга часу гэта крыжы на курапаты, ці не? Ну, глядзячы, як лічыць, то бок там у нас як бы ёсць і самая хуткая кампанія, якая за 8 гадзін, это Гукол. Да. У нас ёсць як бы самая масавая кампанія, то бок 1000 чалавек падтрымала БНР-100. Вось. Ну і в прынцыпе па самай вялікай у нас... Ну, такі, тут як лічыць, таму, калі як бы не браць, допустим, в гэтым праекце там, той, што прыплюсаваў бізнес, калі выкупіў великую, то... Ну, я думаю, у нас шмат сваіх рэкордаў, каб там зайздросціць чым-небудзь. А да вас часта прыходзіць бізнес? Я так разумею, што я магу зараз памыліцца, але што той же самы Улей, ён, ну, мае пэўныя стасункі з адным з банкаў беларускіх, такія, ну, блізкія, да? Вось да вас бізнес ці часта прыходзіць, каб, ну, менавіта падтрымаць у выглядзе менавіта бізнеса, да, не ведаю, зрабіць піяр-крок, вось мы, такая-то кампанія, падтрымліваем такі-то праект, таму што там лічым, што ён правільны. У нас больш кейсы такіх дробных там прадпрымальнікаў, якія падтрымліваюць, яны хутчэй падтрымліваюць гэта так ананімна. Калі казаць пра нейкую супрацу з бізнесам, то мы іх робім у рамках такіх спецпраектаў па папулярызацыі там пэўнай тэмы, калі мы хацім прыцягнуць увагу там, допустим, да гарадскіх праектаў, да там тэмы беларускаарыентаваных праектаў, мы там вось з рознымі кампаніямі там супрацоўнічаем. У нас засталося паўхвілінкі. Еўген, дзе падрабязней прачытаць пра Талаку 2.0? Ці ёсць нейкі гід кароткі? Калі перайсці на talaka.org/talaka1000,
то можна падрабязней прачытаць, як это все працуе і зрабіць свой унёсак. Дзякуй. Яўген Клішевіч, адзін з заснавальнікаў краудфандынговай платформы Талака, быў у нашай студыі. Да пабачэння, Яўген. Всего добрага. Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.